Сёння ў мяне для вас яшчэ адна цудоўная пара натуральных беларускіх словаў, якіх не варта ўнікаць. Гэта «памагаць» і «помач». У этымалагічныя нюансы вас не паглыбляю, каб не ўскладняць гэтае відэа, а вось прыклады з беларускай класічнай літаратуры даю. Можаце націснуць на паўзу, каб паспець прачытаць, бо я рухаюся далей. Мы, беларусы, неабыякавыя да чужога гора людзі. І гэта я ведаю не толькі з уласнага жыцця, але і з вывучэння нашай мовы. Чым больш сінонімаў і блізказначных слоў мае мова для назвы пэўнай з'явы, тым глыбей гэтая з'ява інтэграваная ў жыццё носьбітаў гэтай мовы. Так вось, у нас, мае неймаверныя беларусы, ёсць процьма сінонімаў і блізказначных словаў да слова «дапамога». Помач, памаганне, памога, ратунак, паратунак, ратаванне, запамога, ўратаванне, пасоба, падсабленне, успамаганне і ўспамога. А яшчэ больш падобных цікавінак, правілаў, парадаў, лаянкі ды антытрасянкі вы знойдзеце ў маёй базе беларускай мовы па спасылцы ў апісанні гэтага відэа. Памагайце іншым, не адмаўляйцеся ад помачы і гаварыце па-беларуску.